Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. 1 лістапада суд Маскоўскага раёна Мінска аштрафаваў анархіста Вячеслава Касінерава і яго жонку Марыну Насенко за надпісы на адзенні, дакладней, за фота, на якіх бачны шапка і саколка з надпісамі, прызнанымі экстрэмісцкімі. Пра тое, за што канкрэтна аштрафавалі Вячеслава і яго жонку, і пра тое, за што могуць ввогуле аштрафаваць і як гэтага пазбегнуць, калі это магчыма ўвогуле, гаворым сёння з самім Вячеславам Касінеравым і юрыстам незарэгістраванага праваабарончага цэнтра «Вясна» Паўлам Сапелкам. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Вячеслав, давай пачнем з цябе. Ўсё ж такі, што гэта была за історыя? Што гэта за фота і што гэта за экстрэмісцкія надпісы? Ну, пачнем з таго, што ім проста ў нейкі момант вельмі я спатрэбіўся. І першае, як я даведаўся пра тую сітуацыю, гэта было 8 вечара папярэдняга дня, калі мне патэлефанавалі і сказалі, што заўтра я абавязаны быць у Раўсе. Натуральна, я быў заняты, я сказаў, што ці можна гэта перанесці і што, ў прынцыпе, хутчэй за ўсё вы жартуеце, калі ласка, дашліце мне павестку. Як звычайны чалавек нармальна павінен такім чынам рэагаваць на падобныя тэлефанаванні. Але праз 20 хвілін літаральна мне ўжо прыйшлі смс-кі, што калі ласка выходзь, мы ўжо тебе все прывезлі, прямо пад пад'езд. То бок натуральна, што... Ну і потым, калі я ў перапіскі, я все это выкладывал ў соцсеці, все было відавочна, што я вельмі ім там заўтра патрэбны. Як высветлілася ўжо на судзе, што менавіта такая цікаўнасць і аператыўна, скажем так, у маім прыцягненні да гэтай адміністратыўнай адказнасці была выклікана тым, што загад пайшоў зверху, загад пайшоў ад губазіку. Бо падставай і ўвогуле всімі гэтымі здымкамі гэта был рапорт губазіку па маніторынгу старонкі маёй і маёй жонкі. Натуральна, што хутчэй за ўсё гэта было проста такі, вось, як я называю, прывітанкі анархістам, бо я не першы і, я думаю, на жаль, не апошні, да каго такім чынам будзе звяртацца праваахоўная, так назовем, у двукосе сістэма по такім справам. Вось. Я думаю, што гэта, вось, скажем, менавіта звязана непасрэдна з палітычнай дзейнасцю і з тым, што гэтая надпіс непасрэдна выпрацавана і выраблена, ну, таксама на нейкім такім мэрчы, калі можна назваць анархісцкіх розных груповак і суполак. Вось. Ну, палітычная падстава, палітычная падаплёка, гэта, безумоўна, вот, ну, нашы меркаванні. Тым не менш, афіцыйна, вот яны ж нешта пісалі ў пратаколе, вот афіцыйна што было запісана ў пратаколе, падстава? Афіцыйна гэта тое, што я размясціл, гэта нават не то, што я гэта на сябе апрануў, а то, што я размясціл у сеці Facebook, бо я не прысутнічаю ў іншых сацыяльных сеці. Вось, у сеці Facebook я размясціл фотаздымкі свае у гэтых, у шапцы, і суколкі, на якіх напісана класфар і класфар турбомашын. Вось. А то, што моя жонка гэта перапосціла сабе. То бок вось гэта афіцыйная падстава і то, што гэта зараз знаходзіцца ў спісе, так званым спісе экстрэмісцкіх матэрыялаў, дзе, ў прынцыпе, як мы потым самі пацікалі, проста нейкай кіпай свалена ўсё, што толькі можна. Там і урыўкі з Майнкамфа, і там нейкія нацысцкія сімвалы, і шмат-шмат чаго яшчэ. Куды, ў прынцыпе, таксама гэта ўсё, гэтыя спісы, яны курыруюцца і робяцца з падачы МУСа, у тым ліку губазік. Гэта ўсё прасоўвае, спрабуючы зачыніць магчымасць для актывістаў рознага абсалютова гатунку выказваць нейкім чынам сваё меркаванне. Такім чынам, менавіта гэты надпіс, там яшчэ фігуравала некалькі там налепак, некалькі улётак, некалькі сімвалаў. Менавіта гэта стала падставай, што існуе такой спіс, прызнаны там нейкімі, зноўкі, ліпавымі прафесарамі, экстрэмісцкім матэрыялам, і вось гэтыя фотаздымкі сталі афіцыйнай падставай прыцягнення мяне да адміністратыўнай адказнасці. Спадар Павел, да вас пытанне, як да юрыста. Ці законна на падставе вот размяшчэння фотаздымка, то есть я так разумею, што нават не тое, што там было напісана на шапцы, а тое, што гэты ж здымак быў размешчаны вот, Вячеславам у Фейсбуку, ці законна вот, на такой падставе прыцягваць да адказнасці? Дзе-то гэта прапісана, вот, можна паглядзець, пачытаць? Ну, если начинать издалека, есть право свободно мыслить, и это право никто у человека отобрать не может.
Это право прописано и в Международном пакте о гражданских и политических правах, и в Конституции Беларуси. И это право не отбирается у человека ни в каких ситуациях, даже там во время войны, чрезвычайного положения, еще когда-то. Но есть право распространять информацию, мнение, высказывать мнение какими-то способами, там, вербальными, невербальными. Вот это вот право подлежит ограничению. Но международными документами установлены строгие ограничения для ограничений. То есть говорится, что это право может быть ограничено в каких-то очень важных правомерных целях. И это ограничение должно быть прописано в законе. Вот с последним, с законом, у нас вроде как все в порядке. Закон есть, называется «Противодействие экстремизму», и там говорится о том, что если там признано какой-то носитель информации или информация экстремистской, то она подлежит ограничению. Механизм тоже выработан, там вносят этот носитель или слово, или песню, или рисунок в республиканский перечень, и начиная с этого времени это уже запретное, так сказать, изображение, там, слово, песня, и распространение тем или иным способом уже является административным правонарушением. И совершенно неважно, там, в сети Facebook или просто носить эту шапку с надписью, это вроде как административное правонарушение. То есть атрымліваецца так, што вот сам гэты выраз, класавая вайна, ён прызнаны экстрэмісцкім. Так. Калі пачытаць раннія работы Владимира Ленина, дзе пастаянна ўзгадваецца класавая барацьба, класавая вайна, то што можна сказаць, што увесь Владимир Ильич, дедушка Ленин, ён как бы экстремист. Ну, у нас такое эклектичное государство, да. С одной стороны, вот это вот class war, это экстремистская надпись, и экстремистское содержание приписывают. С другой стороны, у нас там полная страна и полный город изображений Ленина, там домика музея РСДРП, коммунист, который занимается воспитанием подрастающего поколения, ну и так далее. Безусловно, это противоречиво по самой сути. Вячеслав, часам тыя, хто патрапіў там на допыт у праваахоўныя органы, там нейкі пастарунак, расказваюць потым такія гісторыі, калі следчы, ну там адвярнуўшыся, убачыўшы там, можа, што нідзе не записываецца, калег нема, кажа: ну ты ж разумееш, тебе вот не за гэта, там, не за надпіс, не за слова, не за дзеянне, а вот потому что, ну, трэба так было. Такие вот словы прогучалі, ці вот конкретно вот за эту вот класавую вайну на шапцы і гэтак далей, і ўсё. Ну, прынамсі, са мной заўсёды аператыўныя супрацоўнікі следчыя спрабуюць размаўляць максімальна акуратна, бо яны разумеюць, што нешта мной пачутае все роўна так ці інакш можа потым патрапіць у сеціва ці да журналістаў. Таму яны абмяжоўваюць сябе ў гэтым. Але на самой справе шакавальна для мяне іншае, што вось сам факт гэтага пераследу, калі я людзям адчына пра гэта кажу, вы ж разумееце, што это палітычны артыкул, ну, для мяне гэта канкрэтна вам вось паступіла, вы ж разумееце, што это да вас. Яны ўсё прызнаюць, што так, гэта з губазіка, гэта зверху, гэта вось трэба. Ну вот навошта размяшчаў. То бок страшна тут не тое, што вось гэта, як вы кажаце, канкрэтна да цябе, вось ці яшчэ нешта. Страшна то, што яны гэта разуменне прымаюць, і яны кажуць, што вось гэта адна проста з ліній нашай працы, скажем так, вось такімі вамі працаваць. То бок для іх это прымальна, гэта выглядае нібыта вось у савецкім звязе вось гэта артыкулы за іншыя меркаванні, такія палітычныя артыкулы. Вось. Для іх это як штодзённасць ужо ўспрымаецца. Спадар Павел, ну, добра, с Вячеславом все зразумела, лідар анархістскага руху, шапка... У нас няма лідараў, я вас поправлю. Ладно, не лідар, самы, ну я не... навідавоку, скажем так, чалавек з гэтага руху, шапка, там, надпіс адпаведны, які нібыта прызнаны экстрэмісцкім, хаця невядома, тут уже написано было по-англійску, і он так вот по-англійску і прызнаны экстрэмісцкім ці не, но это нюанс. Жонка яго, яна перапосціла сабе
фото со сторонки Вячеслава. То есть атрымліваецца, што калі яго пакаралі за фото, за шапку, за актыўнасць і гэтак далей, то яе за што? За рэпост? За распространение изображения, которое признано экстремистским. И вот здесь вот самая главная проблема — это не то, что, ну, для меня лично, не то, что эту статью, там, это запрет на конкретное изображение там, используют в отношении каких-то конкретных активистов, а тот факт, что запрещают каждому думать так и выражать свое мнение так. То есть любой человек, который, ну, или в силу своих убеждений, или даже в силу неосторожности использует такой символ, который, я бы с уверенностью сказал, что не призывает никакой на самом деле ненависти и не призывает ни к каким насильственным действиям и не призывает к насильственному изменению структуры общества сам по себе, он уже станет основанием для привлечения к административной ответственности, которую вот Вячеслав может озвучить, она покажется многим заоблачной. Агучыце? А что агучить, пробачьте? Сумму? Да. Ну, на семью нам выдали агулам 75 базовых. Это больше за 1800 белорусских рублей. Якім чынам, калі ўжо закранулі гэтую тэму, якім чынам думаеце сплачваць это? Ну, мы зараз паглядзім, што з гэтым будзе, і зараз вагаемся наконт того, каб аб'явіць такі пратэст ці агулам это не плаціць, і звярнуцца да сяброўскіх супольнасцей, такой троху па краундфандзе, щоб нам, скажем, вось менавіта такой рэпрэсіўную меру ў дачыненні да нас дапамаглі сябры знаёмыя супольнасці, бо мы разумеем, што гэта наступная падстава далі нас абмяжоўваць у чымсьці, то бок гэта пачнецца і там перапіс маёмасці і гэтак далей. Плюс у меня вось недавно зусім суд адбыўся, яшчэ там спрабуюць мяне абмежаваць у выездзе. Павел, вот ўсё ж таки, калі пойдзе Вячеслав гэтакім шляхам пратэстным, не будзе сплачваць, чым гэта яму пагражае? Ну, широкий перечень таких скучных вещей, типа запрета на выезд из Беларуси. А абскардзіць у него есть яшчэ магчымасць это прысуду? Ну, если я правильно помню, по срокам, то да, и это, безусловно, возможность надо попробовать использовать, но я боюсь, что это будет сложно по итогу. Хотя, конечно, это надо начинать делать. Але вот як мы пачалі абмежаванне на выезд і далей там судовыя выканаўцы. Ну, вот всякого рода взыскание на имущество, если оно есть, ограничение выезда, там, право управления транспортным средством, еще там что-то. Мы перервемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, у мяне ў гасцях Вячеслав Касінераў і Павел Сапелка. Абмяркоўваем сітуацыю з пакараннем Вячеслава за фото, дзе ён у шапцы з надпісам, які прызнаны экстрэміскім. Слухайце Еўрарадыё. Ты сябе не пераможаш, толькі стомішся і кожнай кроплею сваёй знікнеш у зямлі. Ты мяне не пакахаеш, засцярожана ад фальшу у вачах тваіх. Несапраўдны смех. Жыві і не ведай, мне так будзе лягчэй трываць крыві. Не пазбеглі, я не здолеў далей кахаць. Я не варты дапамогі, ты даруеш мне знямогу і вяртаеш дні непатрэбныя. Ты сябе не пераможаш, толькі стомішся і кожнай кроплею сваёй знікнеш у зямлі.
Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Беларускі суд аштрафаваў анархіста Вячеслава Касінерава і ягоную жонку Марыну Насенку за фота з надпісамі на шапках «Класавая вайна» і «Тэрор-машына». Іх пакаралі на 70 базавых велічыняў. Аштрафаваны і лідар гурта «Дзецюкі», журналіст-фрилансер Алесь Дзянісаў за 2 перапосты са старонкі, да якой не быў нават закрыты доступ. Ці законныя гэтыя пакаранні? У эфіры Еўрарадыё гутараць Вячеслав Касінераў і юрыст Павел Сапелка. Гэтак актывіст Вячеслав Касінераў разглядае магчымасць увогуле не плаціць штраф на знак пратэсту. Больш падрабязна адразу пасля гэтага выпуску навінаў. Прадстаўнік Міністэрства адукацыі Андрэй Лазуткін пацвердзіў сапраўднасць відэа пра загон у БРСМ. Нагадаю, што на гэтым відэа настаўніца і завуч Мінскай гімназіі нумар 31 угаворамі і пагрозамі спрабуюць загнаць вучняў у БРСМ. Відэа было знятае 2 гады таму. Увесь гэты час оно боўталася ў інтэрнэце, пацвердзіў супрацоўнік Міністэрства адукацыі Беларусі Андрэй Лазуткін. У самым Мінадукацыі некалькі дзён таму заяўлялі, што ў шоку ад відэа і ролік можа быць фэйкавы. Сёння Лукашенко, находзячыся ў мястэчку Балбасава, заявіў, што знешняя палітыка, якую праводзіць Беларусь, мірная, але ён пры гэтым заявіў міністру замежных спраў Польшчы, што будзе вымушаны ў адказ на размяшчэнне амерыканскай базы ў суседняй краіне, магчыма размясціць штосьці расійскае на тэрыторыі Беларусі. Светлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы разам з маімі гасцямі, актывістам анархісцкага руху Вячеславом Касінеравым і юрыстам Паўлам Сапелкам. Мы абмяркоўваем сітуацыю пакарання штрафам Вячеслава за фото, дзе ён у шапцы з надпісам, які прызнаны экстрэмісцкім. Адзін з нашых гледачоў, выказваючы спачуванні вам за такі вялікі штраф, у той же час піша: а можна гэты фото і гэты надпіс паказаць? Мне стала цікава, калі б зараз Вячеслав прыйшоў ізноўку ў гэтай шапцы з гэтым надпісам, а мы гэта Еўрарадыё паказала гэта ў прамым эфіры. Спадар Павел, что б было нам за это, ці ничего б не было? Все те же возможности, которые предоставляет статья административного кодекса, кодекс об административных правонарушениях. То есть это распространение этого самого экстремистского изображения с экстремистской надписью. Я удакладню 17.11. И в дадзеным выпадку частка другая. Добра, Вячеслав, все ж таки... Вы хочаце, Павел патлумачыў, што вельмі рызыкоўна пайсці на прынцып і не плаціць. Такім чынам з нашай сістэмай, напэўна, не вельмі разумна змагацца. Наколькі все ж таки ёсць рэальная магчымасць атрымання дапамогі ад сяброў, знаёмых, проста, можа быць, неабыякавых людзей, каб дапамаглі вам сплаціць гэты штраф? Мае асабістае меркаванне, што па такім справам, бок справам іншых актывістаў, там любых рухаў, не толькі анархічных, павінна ўключацца ўсё грамадства, таму што канкрэтна дадзены мой выпадак і там выпадак Дзянісава, выпадак дагэтуль яшчэ там Марыю Рабкову штрафавалі за гэта ж там, нават Мікалая Дзітка таксама за нейкія свастычныя там, хаця у іншым зусім кантэксце малюнкі. Я лічу, што тут павінна ўключацца ўсё грамадства, таму што гэта непасрэдны наступ на свабоду, на нейкі выраз меркавання. Як справядліва спадар Павел кажа, што любы іншы чалавек на любым іншым рэсурсе, у любой іншай сітуацыі, калі ён нешта падобнае будзе дэманстраваць, апранне на сябе, размесціць, гэта будзе падстава яго нейкага пераследу. То бок тут канкрэтна мы бачым, што чалавек спаведуе нейкія ідэі і па сваёй не ведаючы чагосьці ці канкрэтна жадаючы прасунуць нейкую ідэю, вось думку, я хацеў данесці, напрыклад, умоўна кажучы, апранаючы гэта, што я бачу грамадства падзялёнае на там клас эксплуататараў, клас прыгнечаных, умоўна кажучы, выступаючы на баку прыгнечаных. Мне это ўжо будзе забаронена праз канкрэтна вось гэта. І я дакладна магу сказаць, што гэты спіс будзе ўвесь час папаўняцца, ён будзе расці.
пакуль мы гэта будзем дазваляць. І да пытання павяртаючы штрафа гэтага, мне падаецца, што падобныя кампаніі краўдфандынгу і дапамогі актывістам менавіта ці пацярпелым проста за падобныя рэчы павінна стаць нейкай масавай практыкай. Спадар Павел, а ці магчыма такое, калі вот, бывае там одно парушэнне, два парушэння адміністрацыйных, там, а пасля трэцяга табе там нейкі крымінальны пераслед. Вот у дадзеным выпадку у Вячеслава ўжо не першае такое пакаранне, ўжо штраф ёсць перад гэтым адзін. Ці можа гэта дарасці да таго, што яго, вот, я не ведаю, там, па крымінальным нейкім артыкуле адправіць на хімію? Ну, вы плохую идею подаете государству, потому что пока оно еще, к счастью, до этой мысли не пришло, а если пришло, то отказалось. Пока еще такое вот неоднократное совершение, так сказать, правонарушения, которое обозначено в Кодексе об административных правонарушениях, не влечет уголовной ответственности. Дарэчы, а вы ведали, что вот гэты надпіс, ён сапраўды знаходзіцца там у гэтым нейкім спісе экстрэмісцкіх выразаў, надпісаў і гэтак далей? Мы пачнем з таго, што зроблены гэтыя фотаздымкі былі і апублікаваныя, яны былі ў 17 годзе, і толькі 03-18 года яны былі ўнесены ў спіс, то бок яны былі раней апублікаваны, а што канкрэтна, як часта гэты спіс папаўняецца, натуральна, я не сачу, я гэта не ведаю. І плюс я прынцыпова супраць гэтага, то бок я не лічу, што нейкі носьбіт інфармацыі, нейкі выраз, але справядліва кажа спадар Павел, што калі ён не заклікае прямым чынам да нейкага прыгнёта, да нейкай дыскрымінацыі, там, гвалтоўных дзеянняў, што гэта павінна быць забаронена. Чалавек мае права выражаць свае думкі і свой светапогляд тым чынам, якім яму больш падабаецца, візуальна, агучваць нешта, крычалкі нейкія заражаць. Гэта права кожнага чалавека, я лічу. Вось. І дадзены выпадку нават разуменне таго, што гэта магло бы быць нечым экстрэмісцкім, я не думаю, што яно бы мяне спыніла. Гэта не значыць, што гэту шапку, на жаль, я падарыў, так бы і насіл. Вось. І гэта спыніць мяне ад таго, што я буду насіць нешта. Спадзяюся, следчаму падараваў. Я б з радасцю. То бок гэта для мяне прынцыповая рэч, і зноўкі я лічу, што вось там неблага было б запусціць нейкі флэш-мобік з падобнымі надпісамі, паказваюць то, што людзі, грамадства не згодна з такім наступам на свабоду слова. Мне тут цікавы адзін нюанс. Фотаздымак быў апублікаваны і шапка з гэтым надпісам у 17 годзе. Гэты выраз быў унесены ў спіс экстрэмісцкіх пазней, і за стары здымак, які нейкія адмысловыя людзі, якія за гэта атрымліваюць грошы, знайшлі, выцягнулі і зараз асудзілі. Але вот, перафразуючы троху, калі кажуць, што закон не мае зваротнага дзеяння, ці можна судзіць за тое, што было зроблена да таго, як гэта прызнана было правопарушэннем? С точки зрения юридической техники здесь имеет место продолжаемое правонарушение. То есть это изображение, оно было тогда выставлено, и оно сейчас существует в недрах сети и существует на этой странице, как я понимаю. Так интернет памятае ўсё, як кажуць. То есть можно достать то, что было там запущено 10 годов тому, а только зараз признано неким порушением, и за это покарать. Да. Поэтому такой практический совет для тех, для кого это не принципиально, если они хотят избежать административной ответственности, то лучше свои ленты почистить от того контента, который имеет признаки признанного государством экстремистским. Але для гэтага спачатку трэба праштудзіраваць вот гэты спіс, дзе ўсё там экстрэмісцкім, што прызнанае, прыгадаць, ці ёсць у цябе там недзе некалькі гадоў таму нешта такое з гэтым экстрэмісцкім, лістаць сваю ленту і гэта ўсё вычысціць, каб пазбегнуць нейкіх такіх. Так атрымліваецца это ўсё рабіць? Да, прочитать этот список — это вообще такое занятие само по себе развлекательное. Але я б дадал, што гэтага ўсё роўна не ўратуе, бо вы не ведаеце, што туды будзе ўнесена заўтра ці паслязаўтра, і ці зможаце вы вычысціць усё. Такім чынам это просто ідзе такая самацэнзура. То бок самае страшнае ў гэтым не тое, што вас могуць за нешта пакараць, а то, што вы ўжо баяцца будзеце посціць любое сваё меркаванне, у тым ці іншым там візуальным, там малюнак нейкі выглядзе, то бок вербальным нейкую фразу. І вось менавіта гэта тот ёсць наступ на свабоду слова і меркаванню, які ажыццяўляе наша дзяржава.
Дарэчы, вот Вячеслав прыгадаў справу Алеся Дзянісава, і вот мне таксама, спадар Павел, цікава ваше меркаванне. Дзянісаў перапосціў відэо з ресурса, ресурс прызнаны экстрэмісцкім, але доступ да яго увесь час быў адкрыты. Ну, на момант, калі Дзянісаў з яго перапошчваў, доступ адкрыты. Вот, выбачаюся, наколькі можна караць чалавека за тое, што, ну, прызналі вы экстрэмісцкім нейкі ресурс, значыцца, імгненна закрылі да яго доступ, каб на яго не можна было заходзіць, глядзець, чытаць, посціць і гэтак далей. То хто вінаваты? Дзянісаў, які не ведаў, што гэты ресурс экстрэмісцкі, зайшоў туды спакойна і перапосціў, ці хто? Ці Мінінфармацыя, якая не закрыла доступ, там, ці аператыўна-аналітычны центр. Як вот эту ситуацию вы прокомментуете? Ну, с точки зрения закона виноват Денисов. Я имею в виду белорусского закона. С точки зрения здравого смысла и каких-то международных стандартов, то есть такие йоханнесбургские принципы, они там комментируют, это документ явился плодом усилия 34, по-моему, международных экспертов. Они там говорят о том, что как можно ограничивать там те или иные права, вот в частности, свободу слова. Там говорится о том, что этот запрет должен быть интуитивно понятным. То есть человек, когда он видит какое-то изображение, там, слово, цитирует что-то, он должен понимать, что это само по себе представляет какую-то угрозу обществу или хотя бы государству. Вот. Когда человек этого не понимает, то это уже первый звонок к тому, что запрет наложен чрезмерный. Вячеслав, мы узгадали про тое, что вот вы были покараны у 18-м годзе за здымак 17-го года, і прыйшлі да высновы, што лепей, калі не хочаш быць пакараны, пралістаць усю сваю стужку ва ўсіх сацыяльных сетках, дзе ты там з'яўляешся, і пачысціць усе фота, надпісы і гэтак далей, якія могуць раптам там з'яўляцца экстрэмісцкімі. Вы асабіста будзеце гэта рабіць? Не, ну плюс я разумею, што ёсць нават на вось гэтым поле, дзе працуюць міліцыя, дзе працуюць суддзі, што ёсць такая рэч, што за одну рэч, ну, адзін нейкі здымак ці адно нейкае правапарушэнне двойчы караць нельга. Таму я думаю, што тут захаваць нейкія фотаздымкі, якія ёсць, якія прызнаны экстрэмісцкімі, это таксама нейкае прынцыповае пытанне для мяне ў тым ліку. Плюс зноўкі, ну, званочак вельмі важкі, то, што дабрались да Фейсбуку, бо мы ведаем такую распаўсюджаную практыку, як у Расіі, як у нас, што вось контакт, яна такая вельмі небяспечная сетка сацыяльная, але зараз мы бачым, што ўжо любая сацыяльная сетка, любая стужка, асабліва калі там актывіст недзе засведчаны, яна вельмі добра маніторыцца і нават заслугоўвае аддзельнага рапорту там губазіку, каб прыцягнуць сябе да нейкай адказнасці. Вось гэта вельмі такія непрыемныя званочкі рэч для мяне асабіста. Пра непрыемныя званочкі, ўсё ж такі, на ваш погляд, што стаіць за ўсімі вось гэтымі справамі, вот як і спадара Касінерава, так і спадара Дзянісава, што за гэтым стаіць і чаго чакаць далей? Ну, в принципе, это результат давления в целом на гражданское общество, на общественных активистов, на любые проявления такого активизма, который не санкционирован властью. А что будет дальше? Ну, оно будет всегда зависеть от ситуации в обществе. Они прощупали, я имею в виду государство, прощупали настроение общества, не увидели какого-то массового протеста, связанного там с привлечением к административной ответственности конкретных людей. Ну, пойдут дальше. Будут еще кого-то привлекать к ответственности. А массовые протесты вы что маете на увазе? Вот оштрафовали Касінерава, усе сайты про это написали, и усе были, ну, как бы, здивленно незадоволенные, скажем так, таким решением суда. Оштрафовали Дзянісава, усе так само были настороженно, здивленно незадоволенные. А какие протесты? Акции на уличные акции, те, что люди повинны были вывести? Ну, я не знаю. Я к тому, что вы сейчас говорите о реакции такой прогрессивной части общества, а, к сожалению, для
остальной части такого толерантного пассивного общества эти явления сами по себе, вот пока это не затрагивает их конкретно их, конкретно каждого там слесаря, каждого предпринимателя, они, может быть, неинтересны. Завтра затронут, станут интересны. Вячеслав, вот вы сказали, вы ведаете, что робіць. Да, вот и что? Ну, безумоўна, толькі нейкая вулічная актыўнасць з'яўляецца сапраўднай пагрозай дзеля рэжыму ў дадзеным выпадку. То бок гэта такая спайка, рэжым, сілавыя структуры. Неяк справядліва кажа гаспадар Павел, што яны абкаталі, яны будуць ісці далей. І то бок это за ўсё так і працуе. Ёсць нейкі законапраект, ёсць нейкі экстрэмісцкі спіс, новы закон, тыя ж дармаеды. Гэта все нейкім выдумляецца в вышварных галовах, потым скідаецца на грамадства, і все чакаюць на нашу рэакцыю. Калі мы гэта дазволім сабой рабіць, гэта будзе рабіцца, гэта будзе яшчэ нешта зверху прыдумаць. Калі людзі абурацца, вось як у той жа Расіі, калі пачалі забараняць інтэрнэт, там былі нейкія флэшмобікі, нейкія акцыі там за свабоду слова ў інтэрнэт, за свабодны інтэрнэт. Менавіта гэта ёсць адзіным нейкім сродкам, на жаль, размаўляць з улады, якая брала такой шлях ціску і, у прынцыпе, я лічу злачыннай забароны нейкіх сродкаў самавыразу, выразу свайго меркавання. То бок, вось, калі вы сапраўды кажаце, што бы выйшлі людзі на вуліцы, быў нейкі працэс, яны бы падумалі, ага, і наступны раз задумаць бы вельмі шмат перад тым, як пакараць чаргового актывіста там падобнымі велізарнымі штрафамі. На зараз, 75-75, наступны раз каму-нибудь 80 дадуць там на сям'ю. Ну вот вы сказали, что гэта такія штрафы, такія дзеянні, гэта наступ на свабоду слова, свабоду меркавання выказваю, гэтак далей. Я з вами згодны, але вот сядзіць шараговы беларус, слухае нашу праграму і думае, за шапку, за надпіс аштрафавалі, дык надпіс жа прызнана экстрэмісцкім, все законна. Вот Дзянісава за рэпост аштрафавалі, але ж з экстрэмісцкага там рэсурса, значыцца ўсё законна, ўсё по законе, чого абурацца. Вот ці справядліва так думаць кожнаму чалавеку? Давайте на заканчэнне і ваше меркаванне на гэты конт. Ну, у прынцыпе, як анархіст я не веру ў законы, я тым больш законны рэжыму, які пагражае там самым галоўным сваім нібыта гэтай паперкай законам Канстытуцыі. Казаць пра нейкую законнасць і справядлівасць, адэкватнасць гэтага закону, у прынцыпе, я не лічу вартым, таму што гэты закон, як мы бачым, ён просто муціруе, інакш ты не назавеш, муціруе у залежнасці ад пажаданняў кіруючай нейкай верхавіны. Плюс, як мы бачым, што частка закону менавіта праціскиваецца сілавікамі, што ў прынцыпе кажа, што той, хто ўсталёўвае здесь нейкі клімат у грамадстве нейкі такой, гэта ўжо нездарова. І это аддае мілітарызмам, аддае нейкімі лагерамі і нічым іншым. Грамадства натуральна павінна гэтаму супрацьстаяць і то бок неяк спыняць гэты працэс, таму што ён ідзе ўсё далей і далей. Раней такого немагчыма себе было уявіць. Гаспадар Павел, ваше заключное слово. Ну, я всегда, когда меня об этом спрашивают, стараюсь напомнить, что далеко не каждый закон является таким правовым средством. Очень часто закон противоречит праву. И если закон противоречит праву, то, безусловно, он должен изменяться, отменяться или просто не выполняться. Потому что когда-то в истории человечества было очень много черных страниц, которые делались на основании закона. В нацистской Германии на основании закона людей отправляли в концлагеря. Можно еще там припомнить целый ряд ограничений. Но это ж не означает, что так должно быть. Апошняе, Вячеслав, все ж таки ваше меркаванне, вот як зараз мы павінны дзейнічаць? Вулічныя акцыі, все ж таки, вот вы за гэта, то есть вот як давесці уладзе, што мы супраць таго, каб такія вот рэпрэсіўныя дзеянні працягваліся, каб абмежаванне нашых замацаваных у Канстытуцыі правоў на права свабоду слова, свабоду выказвання, свабоду там распаўсюд інфармацыі, яно не абмяжоўвалася. Што рабіць? Вот ваше меркаванне. Ну, я бы асабіста пашырыў гэта ўсё па-за межы Канстытуцыі, як я ўжо выказаўся. То бок я таксама даю стаўленне такое. Але я лічу, што кожны павінен рабіць па меры сваіх магчымасцей, таму што, як справядліва было сказана, гэта закране часам усіх, і нават слесара.
І калі вы журналіст, вы павінны пра гэта напісаць, таму што заўтра нешта з вашего эфіру стане экстрэміскім. Калі вы актывіст, вы павінны арганізаваць нейкую акцыю, калі вы нейкі грамадзянскі дзеяч, там стварыце нейкую лекцыю, абмеркаванне, то бок па меры сваіх магчымасцей і сіл, як бы мы ўсе разам павінны яднацца супраць гэтага наступа на агульнае, таму што як у гэтым спісе нас ніхто не падзяляе, там ёсць і правы радыкалізм, нейкі расізм, нацызм, і нейкі левы радыкалізм, і не радыкалізм у прынцыпе, то бок як дзяржава наступае на нас усіх, так і мы ўсе павінны яднацца ў межах гэта супрацьстаяния гэтаму так, ну, гвалтоўнаму, я б сказал, таму што ўсё ж гэта гвалт, мяне як бы пазбаўляць нейкіх ресурсаў, мажліва пазбавіць волі за гэта, то бок мы павінны гэтаму супрацьстаяць усе разам па меры магчымасці. Гаспадар Павел, толькі вуліца і такое аб'яднанне грамадства ці ўсё ж таки пайсці нейкім, ну я не ведаю, там законным шляхам звярнуцца да сваіх дэпутатаў, каб яны праз заканадаўчую ініцыятыву паспрабавалі ўнесці нейкія змены ў заканадаўчыя акты? Ну, Вячеслав правильно очень сказал, что это каждый должен принять решение для себя и сделать от своего имени или сам что-то сделать такое, на что он готов пойти, на что он способен и что он вообще считает правильным сделать. Дякую вялікі. Я нагадаю, што маімі гасцямі сёння былі актывіст анархісцкага руху Вячеслав Касінераў і юрыст незарэгістраванага праваабарончага цэнтра «Вясна» Павел Сапелка. Мы абмяркоўвалі штрафы, якія былі вынесены як самому Вячеславу Касінераву, так і яго жонцы за нібыта экстрэмісцкія надпісы на вопратцы, так і сітуацыю з музыкам і журналістам-фрылансерам Алесем Дзянісавым, якога аштрафавалі за рэпост у сацыяльных сетках. З вами працаваў Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. А 15-й гадзіне у нас у эфіры журналіст Роман Пратасевич і юрыст Беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеяў. Пагаворым пра галоўную пагрозу для журналістаў і для гэта крымінальныя справы і таксама пра затрыманне Романа Пратасевича сёння раніцай. Дзякуй, слухайце Еўрарадыё.